Усім прывітанне, я вучуся ў польскай школе. Гэтае відэа будзе карысным не толькі для тых, хто вучыцца ў Польшчы ці збіраецца вучыцца тут, а яшчэ і для тых, хто наогул хоча атрымаць добрую адзнаку па якімсьці прадмеце. Завтра мы пишем контрольную по гісторыі. Не контрольную, а карткувку. Карткувка, калі вы не ведалі, гэта маленькая праверачная па некалькім тэмам, або нават па адной. Вось такая у мяне кніжка по гісторыі. У ёй 576 сторонок. Давайте покажу, як я буду да яе готоваться. Берем кактус, Закрываем, садимся и открываем на темах, якія мне трэба паўтарыць, а нават прачытаць і вывучыць. О, карткувка будзе з 3 тэматаў. Мне іх трэба зараз прачытаць. Я палічыла, гэта ўсяго 24 сторонкі. Мы зараз буду чытаць. Я лічу, што у нас дастаткова прыемныя кнігі. Паглядзіце, якія яны прыгожыя. На самой справе, калі вы баіцеся таго, што вам проста будзе незразумела, то я вам гарантую, што ў польскіх кніжках, у польскіх падручніках усё зразумела і ўсё напісана простым, зразумелай мовай. Вось, напрыклад, тэкст źródłowy. Друга і трэця война пуніцка. Подбой панств хеленістычных. Што ж я раблю потым, спытаеце вы? Потым я раблю нататкі з усяго таго, што я прачытала. Зараз пакажу, што я маю ўвогуле на ўвазе. Лепшы спосаб для таго, каб здаць кантрольную на максімум. Вырваць картку з сшытка. Вось такая у мяне звычайная сшытка. Потым проста бярем і перапісваем усё самае галоўнае з падручніка. З падручніка. У дадзеным выпадку, напрыклад, бярем тэмат старажытная Італія і пачаткі Рыму. І mamy to. Этрурія і землі здомінаваны przez этрускаў, Окей. Вось гэта перапісваем, напрыклад, у першы пункт. То бок, перапісваем усё, што вы хаціце запомніць. Таксама вось пра рэлігію напісала, пра Рым напісала, у якім ён быў заснаваны годзе. І гэта ўсё я напісала з першай тэмы, і цяпер я проста ведаю самыя галоўныя і найважнейшыя рэчы, якія мне трэба вывучыць. Рэпубліка Рымска. Пераварачваем староначку. І што ў нас тут? Я вырашыла нарысаваць вось такую вось, як гэта называецца по-беларуску? Лента часу. Вось такі адцінак. Тое самае, што ў падручніку. Толькі яшчэ пару рэчаў прапісала. І ўсё вось так вось распісала, каб мне было зразумела, калі што было. Таксама наш гісторык казаў, што можа быць. Вось мы, напрыклад, запісвалі у сшытку. Запісвалі вось што. На гэта не звяртайце увагі, окей? Гэта можа папасці на карткувцы. І гэта я таксама сябе перапісала сюды. Выбачаюся за то, што я блытаю мову, ну бо вельмі цяжка, калі ты вучыш, напрыклад, штосьці польскае, пераключацца на беларускую, а потым яшчэ, калі там мама цябе кліча, адзывацца на расейскую. Як вы зразумелі, пасля чытання тэксту перапісваем самае галоўнае і найважнейшае. І будзе вам шчасце, як той казаў. Добра, можете мяне павіншаваць, я ўсё зрабіла. І цяпер трэба гэта вывучыць, што і з'яўляецца найважнейшым у гэтай справе. Значыцца так, паказваю, што мне трэба вывучыць. Вось гэту староначку, вось гэту. На самой справе я знаходжуся на такім профілі, у якім проста ты не выжывеш, калі будзеш вучыць. Все гэтыя спосабы працуюць на ўсе прадметы, таму можаце ім карыстацца і карыстаць яго на ўсё, што вы хочаце. Добра, я закончила вучыць, і цяпер трэба ўзяць і набраць такую волшебную рэч у інтэрнэце, як Quizlet. Падходзім да ноутбука, чыняем. Оп. Сайт, які вам зараз пакажу, бясплатны, хіба што некаторыя функцыі можна аплаціць. Так што, калі вам трэба нешта вывучыць, мой рэкамендасьён. Напрыклад, заходзім у старажытную Італію і пачаткі Рыму. Глядзіце, можа. І вам даецца сяродземнае, лігурыйскія, тэрэнскі, янскі. І мы гэта ўсё вучым. Умею ці не умею. Яшчэ буду гэтага вучыць. Там, на самой справе, там вельмі шмат файных рэчаў, і можна выбраць тэст прайти, альбо трып учся, альбо вельмі шмат рэчы, якія дапамагаюць вывучыць гэта ўсё і паўтарыць. Што я раблю потым? Заходжу, шукаю прыкладныя карткувкі, ці працы класовыя, ці папросту какие-то пытання, якія адносяцца да гэтага тэмату. Открываю графіку
і гляджу. У інтэрнэце вельмі шмат карысных рэчаў, па якім вы можете вучыцца. Просто ўсё залежыць ад вас і ад вашай хацелкі. Хацеце вы вучыцца ці не? Напишите ў каментарах, якім спосабам вучыцеся вы, таму што я думаю, што гледачам гэтага відэа будзе вельмі цікава і карысна даведацца аб гэтым. Калі спадабалася гэта відэа, абавязкова пастаўце падабайку і падпішыся. Пока-пока!